аплодисменте похваленный Иисус Христос. Приглашаем всех деток вперед. Ксенз Роман соскучился по вас, поэтому хочет всех видеть ближе. Поэтому всех выходим там от мамки, от папки. Плакать не будут. Поэтому всех приглашаем сюда. И напоминаю, что в следующее воскресенье у нас с вами будет конкурс ясли, которые кто-то там сделал или не сделал, не знаю. Поэтому в следующее воскресенье с вами посмотрим, кто займет первое место. Наверное, я. Да? Поэтому давайте сейчас, стоя тут, смотря на крышу, подумаем, в какой интенции хотим молиться, за кого хотим просить сегодня доброго Бога, за что дяковать Ему. Поэтому так в тишине сердечко с вами сейчас это скажем. Ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пана з вами. І з Духом Твоим. Уся земля поклонится Тебе и заспевает Тебе, и прославить имя Твое. Гэтымі словамі антифона на ўваход распачынаем святую імшу у другую звычайную нядзелю. Падчас гэтай святой імшы я малюся у інтэнцыі падзякі за пражытых 55 гадоў, за атрыманыя дары і ласкі ў жыцці. Ад Мікуць Юры, які дзякуе сёння Пану Богу, з просьбай аб далейшым Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай на далейшыя гады яго жыцця, таксама патрэбна дары і ласкі ў жыцці для яго родных і блізкіх. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць і слабасць. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбанням. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Змилуйся над
приглашение Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе за великой хвалой Твоей, Ане Боже, Володару Небесный, Боже, Отче Всемогутный, Ане Сыне Единородный, Иису Христе, Иису Христе, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Jaki bierzesz na siebie grzechy światu, wyjmij malenie nasze, jaki siedzisz prawa różańca, zmiłuj się nad nami. Bo только Ty święty, только Ty nasz Pan, только Ty najwyższy Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwalę Boga Ojca. Молимся, о всемогутный вечный Боже, Ты керуешь небом и землею, выслухай ласково просьбы Твоего народа, и одари наши часы с упокоем, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные. Читание книги пророка Исаии. «Деля Сиону не буду молчать, деля Иерусалема не супокоюся, поколь не узыдзе, як святло справедливость Яго, и Яго збавление не запалае, як походня. И убачат народы Твою справедливость, и усе короли Твою славу, и назовут Тебе новым именем, якое вызначать в усны Пана. И будешь короною славы у руце Пана, и королевской диадемой на долоне Твоего Бога. Ужо не скажут про Тебе, покинуты, и землю Твою не будут больше называть пустыней, але будут называть Тебе мое уподобание у им, а землю Твою замужней, бо Ты сподобався Пану, и земля Твоя отрымає мужа. Бо як юнак бере замуж дзяўчыну, так возьмут Тебе сыны Твои. Як жених радуется невесте, так узрадуется Тобою Твой Бог». Гэта Слово Божие. Оповедайте между народами про славу Пана. Оповедайте между народами про славу Пана.
Абвяшчайце з дня ў дзень яго збаўленне, апавядайце між плямёнамі пра славу яго, паміж усімі народамі пра цуды ягоныя, апавядайце між народамі пра славу Пана, аддайце Пану плямёны народаў, аддайце Пану славу і моц, аддайце Пану славу дзеля імя ягонага, апавядайце між народамі пра славу Пана, пакланіцеся Пану ў велічнай святыні, дрыжы ўся зямля перад яго абліччам, кажыце між плямёнамі Пан валадарыць, ён будзе судзіць народы справядліва, апавядайце між народамі пра славу Пана. Читання першого послання святого апостола Павла до коринтянам. Браты, розныя ёсць дары, але той самы дух, розныя служэнні, але Пан адзін і той самы, розныя дзеянні, але той самы Бог, які робіць усё ва ўсіх. Але кожнаму даецца праяўленне духа на карысць. Аднаму даецца духам слова мудрасці, другому слова пазнання паводле таго самага духа, іншаму вера ў тым самым духу, іншаму дар аздараўлення, усё ў тым жа духу, іншаму цудатворства, іншаму прароцтва, іншаму распазнаванне духаў, іншаму розныя мовы, іншаму тлумачэнне моваў. А ўсё гэта здзяйсняе адзін і той жа дух, які ўдзяляе кожнаму паасобку, як жадае. Гэта Слово Божие. Праз Євангеліє, каб ми отримали славу Пана нашого Єсуса Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час у Кані Галілейській було весілля, і маці Єзуса була там. Був запрошений на весілля так само і Єзус, і вучні ягоныя. І коли не хапіла вина, маці Єзуса сказала йому: «Не мають вина». Адказаў ёй Єзус: «Жанчына, ці гэта моя або твоя справа? Яшчэ не прыйшоў час мой». Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых для юдэйскага ачышчэння, якія змяшчалі 2 або 3 меры. Езус сказаў: «Напоўніце збаны вадою». І напоўнілі іх даверху. І кажа ім: «Цяпер зачэрпніце і занясіце кіраўніку вяселля». І панеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў ваду, што стала віном, і не ведаў, адкуль яно ўзялося, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, то паклікаў жаніха і кажа яму: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае.
Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль. Такі пачатак цудаў учыніў Езус у Кане Галілейскай і аб'явіў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягоныя. Пасля гэтага прыйшоў ён у Кафарнаум, ён сам і маці ягоная, і браты, і вучні ягоныя, і прабылі там некалькі дзён. Гэта слова Пана. Пахвалёны Ісус Христос. Уважліва сёння слухалі Божае Слово. Пра што сёння гаворыцца ў Евангеліі? Пра што сёння там гаворыцца? Что Пан Бог наполнил целую бочку вина. Ну, трошки не так. Добре, там якось було видарення, так? Ну, привіт, як дела? Молодець, будеш міністрантом. Што сёння адбывалася ў Евангеліі? Якась такая вельмі радасная падзея у жыцці адной сям'і. Ну, што там было? Свадьба? Свадьба, вяселле, не? Што робіць на вяселле? Хто там прысутнічае на вяселле? Ёсць жаніх, ёсць невеста, так? Ёсць яшчэ госці запрошаныя на гэтым вяселлі. І што там адбываецца? Былі калі-небудзь на вяселлі? Хто быў на вяселле, рука ўверх? А вы без дарослых ходзіце на вяселле? Бацькі вашы не ходзяць на вяселле. Што там адбываецца? Што вы бачылі на вяселлі? Як былі, хто быў на вяселлі, рука ўверх, яшчэ раз падніміце, дзеці? Ну, тут некалькі чалавек было. Што на вяселлі адбываецца? Што там робяць? Што там? Играет музыка. Музыка гуляе, так, спяваюць, весяляцца. Што яшчэ там робяць? Фокусы показывают. Фокусы, а куды без фокусаў? Без інтарэснай праграмы. Што яшчэ на вяселлі адбываецца? Играют. Іграюць, яшчэ раз, шмат іграюць. Ну, Сашка, што на вяселлі яшчэ робяць? Песню поют. Песні поют, куды без песен. Што яшчэ? Танцуют. Добра. А там ніхто не кушает на вяселлі? Что там делают? Едят. Едят. А чтобы хорошо кушалось, что надо еще делать? Что? Вином запивать. Вином запивать. Молодец. І як чуємо у сьогоднішнім Євангелії, гэты прыклад, было вяселле, напэўна, і гулялі, і весяліліся, і спявалі, і ўсё гэта, напэўна, было. Але заўважаем, што не хапіла на вяселлі віна. І Маці Божая заўважыла, што гэтыя, напэўна, слугі, якія падносілі віно да сталоў, былі занепакоеныя, бо віно скончылася, а трэба нешта прыносіць. І што рабіць? Маці Божая заўважыла гэты момант, што слугі занепакоеныя, падышла і па размове з імі, скажам, даведалася, што ўжо няма віна. І што рабіць? Яна ідзе да свайго сына, да Езуса, і просіць, гаворыць яму, што «Слухай, Езус, яны не маюць віна. Зараз усё вяселле скончыцца. Будуць усе разачарованыя, што, можа, не нагуляліся, не навесяліліся, хтосьці, можа, не напіўся. Трэба ратаваць гэту сітуацыю». Што Езус гаворыць? Гэта не моя і не твоя справа. Чаго ты сюды лезеш? Не? Часамі ў нашым жыцці моя хата з краю, нічого не знаю, не? Але, як заўважаем, Езус, паслухмяны сваёй маці, робіць гэты цуд. Цуд перамены вады ў віно. І Маці Божая вельмі важныя словы гаворыць: «Зрабіце ўсё, што Ён вам скажа». Гэтыя словы таксама можам аднесці да кожнага з нас, што мы павінны ў жыцці рабіць усё тое, што Пан Езус нам гаворыць, чаму нас вучыць у сваім Евангелі, у наказах Божых, касцёльных. Мы павінны яго слухаць. І як бачым, гэты цуд перамены вады ў віно. Толькі што людзі, якія прысутнічалі на гэтым вяселлі, якія гэта бачылі, былі, скажам, сведкамі гэтага цуду, адныя заўважылі менавіта цуд перамены, што Пан Езус перамяніў ваду ў віно, а некаторыя заўважылі боскасць Езуса, што Пан Езус праявіў
праз гэты цуд сваю боскасць, паказаў, што ён Бог, што ён Сын Божы, і вера вучняў умацавалася. Сённяшняе Евангелие, скажем, такое незвычайнае, гаворыць пра вяселле, але вельмі простая навука сённяшняе Евангелие, што не цуды нараджаюць у нас веру, але вера ў нас ёсць. Вера ў нас ёсць, якую мы павінны ўзмацняць праз чытанне Божага Слова, праз сакраменты, праз удзел у гэтых сакраментах у жыцці касцёла. А цуды, яны толькі, скажем, нам дапамагаюць, пацвярджаюць, умацоўваюць нашу веру. Таму няхай праз усё наше жыццё мы самі стараемся умацаваць веру праз жыццё у касцёле з Божымі, супрацоўнічаючы з Божай ласкай і Божымі сакраментамі, але таксама, калі трэба, Богі ўчыніць у нашым жыцці цуды. Сёння, скажем, жывем у такім асяроддзі і у такі час, што кожны добры ўчынак з'яўляецца такім маленькім цудам. Таму жадаю і сабе, і вам, каб мы не чакалі, скажем, такога цуда, а самі, трошки так, скажем, можа некрасіва, але чудзілі. Не чакаем гэтага чуда, але самі чудзім, робім добрыя ўчынкі і стараемся жыць па-божаму. Амен. Вызнам нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога народжанага, нестворанага, адзінасуднага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце. Быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго владарству не будзе канца. Верам у Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз пророкаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння граху і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Бог паказвае нам праз Езуса Хрыста сваю любоў. Узнясём да Яго нашыя просьбы. Молімся за паўсюдны касцёл, каб, павяшчаючы Евангелі Хрыста ў свеце, ён вёў людзей да пазнання праўды. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны належным чынам ацэньвалі і падтрымлівалі хрысціянскія каштоўнасці. Цябе просім. Молімся за бацькоў, якія вырашылі ахрысціць сваіх дзяцей, каб яны не забываліся таксама пра іх рэлігійнае выхаванне. Цябе просім. Молімся за хворых і церпящых, каб яны адчулі блізкасць Езуса Хрыста, спазналі Яго любоў і ў Яго шукалі падтрымкі. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб чарговы літургічны перыяд наблізіў нас да Хрыста і да нашых бліжніх. Цябе просім. Молімся у інтэнцыі Мікуць Юры, які сёння дзякуе Пану Богу за пражытыя 55 год, за атрыманыя дары і ласкі ў жыцці, з просьбай аб далейшым Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай, аб дарах Духа Святога, аб моцным здароўі для яго родных і блізкіх. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы, каб мы былі верныя Тваім запаведзям і сведчылі аб Тваёй любові уласным прыкладам. Праз Хрыста, Пана нашага.
безмежна Твоя, от неба ты увидь, любовь Твоя. Океаны бездна, ласка безмежна Твоя, спадає на мене. Молитеся, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру из рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костю. Пане наш Боже, да поможи нам годно удзельнічаць у гэтых святых таямницах, бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа нашага адкуплення праз Христа Пана нашага. Пан з вами. Угору серцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полные славы Твоей. Госанна, Госанна, на вершине, Госанна, Госанна, на вершине. Благословенный, добрый будет имя Пана. Госанна, Госанна, на вершине. Госанна, Госанна, на вершине. Госанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры, абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што учыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе.
Покорно молим Тебя, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсіяний по всім світі, удоскональ його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Олександром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братів і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панною Марією, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усими святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас від усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші. Да поможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від греху і заховані до всілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя Збавця нашого, Єсуса Христа, о Твоє владарство. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наші, але на віру Костела Твоєго, і будь ласкавий згодно з Твоєю волею, одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. Передайте ближньому знак супокою.
вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Ягоною. Пані, я не вартий, каб ти вийшов до мене, але скажи тільки слово, і будь здорова душа.
Помолимся. Пане наш Боже, наполни нас духом Твоей любови, и у Своей добрыни изъеднай усих, кого Ты поселил одним хлебом небесным, праз Христа Пана нашего. Пане Езу, про заступництво Марии, Маці Твоей, якая народила Тебе с любовью, а так само про заступництво святого Юзефа, человека до веру, який опіковався Тобою після народзінаў. Прошу Тебе у інтенціях гэтага ненародженого дитяти, якое духовно хочу усыновить, и якое знаходится в небезпеці аборту. Прошу, дай его батькам любовь и отвагу, каб яны не забивали свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амин. Душпастарскія аб'явы на другую звычайную нядзелю. Святы ружанец, на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак у спамогі веравызнаўцаў, у аўторак Маці Божай ласкавай, у сераду каралевы мучанікаў, у чацвер святой сям'і, у пятніцу Маці Божай у спамогі, у суботу Маці Божай Фатімскай, у нядзелю о 18 гадзіне Маці Божай добрай рады. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем. З 18 по 25 студзеня перажываем тыдзень паўсюднай малітвы аб адзінстве хрысціянаў. Касцёл запрашае ўсіх вернікаў маліцца аб еднасці ўсіх вызнаўцаў Хрыста. 17 студзеня успамін святога Антонія Абата. 18 студзеня аўторак а гадзіне 19:15 пасля святой імшы адбудзецца спатканне для бацькоў першакамунійных дзяцей. 21 студзеня успамін святой Агнешкі, Панны і мучаніцы. У наступная нядзеля, 23 студзеня, сусветны дзень малітвы за хворых праказаю. Ахвяраванні, якія будзем збіраць у наступную нядзелю падчас святых імшаў, будуць прызначаны на патрэбы нашай гродзенскай дыяцэзіі. Прынимаем запрашэнне на душпастырскую візітацыю. Спісы тых, хто жадае атрымаць Божае благаслаўленне і хочуць, каб святар наведаў іх дом і сям'ю з асвячэннем, просім прыносіць у закрыстыю. У звычайныя дні душпастырская візітацыя ад 16 гадзіны, у суботу ад 12 гадзіны. Шчыра дзякуем за магчымасць наведваць вашыя дамы і памяшканні, за сведчанне веры і за вашу адкрытасць. На гэтым тыдні наведаем парафіян з наступных вуліц. У панядзелак Ігнатава 11, вуліца Паўзунова, Пушкіна, набережная, дамы 1, другі корпус 3, трэці корпус 1. У аўторак вуліца Таўлая, 25А, 31, 31 корпус 1, 31 корпус 2 і 35 корпус 1. Вуліца Качана, 8, корпус 2, 10 корпус 2, 12 корпус 2 і дом нумар 14. У сераду вуліца Ленінская, 6, 7, 7А, 7Б, 12, 17, 21, дом 28 і 32. У чацвер вуліца 7 ноября, 6, корпус 3, 8, корпус 1, 8, корпус 2, 8, корпус 3, 10, корпус 1 і дом нумар 12. Таксама вуліца 8 марта, 3, 5, 36. Вуліца Суворова, 7 і дом 29. Кірова 3А і вёска Новосёлкі. У пятніцу вуліца Касманаўтаў, 2, корпус 1, 6, корпус 2, 6, корпус 3, 8, корпус 2, 10, корпус 2. Вуліца Міцкевіча, 2, 13, 22, 24, 34, 40 і 42. У суботу ад 12 гадзіны вуліца Вільнюская, Шчорса, Прыазёрная, Чэхава, Мяснікова, 5 декабря, Зялёны бераг, Майская, Авіяцыйная, Рачная, Калхозная, Завулак калхозны, вуліца Акругавая. У Малай Каўшчыне трошки раней ад 11 гадзіны вуліца Юбілейная, Лясная і Новая. Таксама з раскладам каляды можна азнаёміцца на дошцы аб'яваў і выходзячы з касцёла. У закрыстыі можна набыць грамнічныя свечкі,
Щиро дякуємо всім за супольну молитву, за складене хвірування і за усіляку оказану допомогу. Нехай вас добрий Бог узнагородить. Доручаємо усіх вас Єзусу Милосердному про заступництво Маті Божої Людської. На тиждень праці обов'язково з вірою прийміть Божє благословення. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Хочу подарить, вечно буду разом с Господом я жить. Вечно буду разом с Господом я жить. Хей-хей-хей, на-на-на, хей-хей-хей, аллилуйя. Хей-хей-хей, на-на-на, хей-хей-хей, аллилуйя. Хей-хей-хей, на-на-на, хей-хей-хей, аллилуйя. Хей-хей-хей, на-на-на, хей-хей-хей. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.